Стив Уитков и зять Трампа. Джеред Кушнер у Москве. Лукашенко у Алжиры, а у Брюсселі анансуюць новыя санкцыі супраць Менску. Вітаю у аб'ектыве, Віталь Бабін. Запрашаю на выданне. Прэм'ер-міністрка Літвы Інга Ругініяне заявіла, што Вільня зноў разглядае варыянт закрыцця мяжы з Беларуссю. Крокі будуць узгадняць са Злучанымі Штатамі. Перад сустрэчаю з Лукашэнкам Джон Коуэлл сустракаецца з кіраўніцай літоўскага ўраду. Акрамя таго, Літва заклікала Еўракамісію падтрымаць новыя санкцыі супраць менскага рэжыму за запуск метэазондаў. Ірына Драфійчук. Абмежаванні супраць афіцыйнага Менску за кантрабандныя метэазонды з цыгаретамі анансавала старшыня Еўракамісіі Урзуля фон дер Ляйен пасля тэлефоннай размовы з прэзідэнтам Літвы Гітанасам Наўседам. Ситуация на мяжы з Беларуссю пагаршаецца. Робяцца часцейшымі выпадкі ўварвання паветраных шароў з кантрабандай у паветраную прастору Літвы. Такая гібридная атака з боку рэжыму Лукашэнкі абсалютна недапушчальная. Мы і далей цалкам салідарныя з Літвою. Мы рыхтуем далейшыя захады ў рамках нашага санкцыйнага рэжыму. За 2 месяцы актыўных палётаў метэазондаў Віленскі аэрапорт прыпыняў працу 13 разоў і аднойчы спыняўся аэрапорт у Коўні. Ад гэтага пацярпелі амаль 320 авіярэйсаў і больш за 45 тысяч пасажыраў, або кожны 20 з тых, хто лятаў за гэты час праз Вільню. Шкода склала больш за 750 тысяч еўраў, падлічыла кампанія «Літоўскія аэрапорты». Абмяркоўваецца перанос вечаровых і начных рэйсаў з Вільні ў Коўна. Крок Літвы насустрач лукашэнкаўскаму рэжыму і датэрмінова адкрытая мяжа з Беларуссю сітуацыі не палепшылі. Заблакаваныя фуры застаюцца на платных стаянках у Беларусі, а залёты метэазондаў робяцца не толькі больш частымі, але і больш працяглымі. Гэтак у ноч з 30 лістапада на 1 снежня аэрапорт у Вільні спыняў працу на 11 гадзінаў. При Лукашенке, при вот таком режиме и так далее, эта страна не готова ни на любой диалог, ни на любой формат международной договоренности и так далее. Они работают на сторону Кремля. Так что давление, санкции, пока не будет каких-то ощутимых примеров того, что что-то меняется в поведении белорусского режима. Рэжым жа спрабуе ісці ў наступ. Напярэдадні МЗС Беларусі заявіла, што на выходных у горадні ўпаў дрон-выведнік з Літвы з нібыта экстрэмісцкай прадукцыі бел-чырвона-белымі сцяжкамі, бачнымі на здымках. Замежнапалітычнае ведомство заявіла Літве пратэст у сувязі з інцыдэнтам і патрабуе расследавання. Я думаю, что это такой маневр отвлечь внимание. Может быть, есть какие-то мысли говорить с международными европейскими партнерами или с кем-нибудь из Вашингтона, говорит, вот, они первые начали. Ну, это такой детский сад, да. Літоўскія службы тым часам змагаюцца з метэазондамі. У лістападзе прайшла маштабная аперацыя для перадухілення пераправы цыгарэтаў і выяўлення асобаў датычных да гэтага. А Генпракуратура краіны распачала дасудовае расследаванне ў межах справы за спрыянне іншай дзяржаве ў дзеяннях супраць Літоўскай рэспублікі. Паліцыя толькі цягам апошніх сотняў канфіскавала ў памежных раёнах 3 паветраныя шары з кантрабанднымі беларускімі цыгарэтамі. Ірына Драфійчук, Белсад. Зрэшты, ад сёння пачалі дзеяць санкцыі, прынятыя еўразвязам у межах 19-га санкцыйнага пакету. Пад абмежаванні трапілі беларускія дочкі расійскіх Альфа-банку, Сбербанку і банку ВТБ. Пры гэтым у Альфа-банку паведамілі, што яго карты па-ранейшаму будуць працаваць у Беларусі і за мяжою. Зрэшты, магчымыя асобныя праблемы у некаторых еўрапейскіх краінах у выніку персанальных рашэнняў замежных контрагентаў. А вось Apple Pay працаваць не будзе. Пры гэтым у банку знайшлі выйсце ў снежні выпусціць плацежныя стыкеры. Падпіскі Apple, якія ажыццяўляюцца праз Apple ID, таксама зробяцца недасяжнымі. Зараз банкі ўжо прызвычаіліся, яны знайшлі гэтыя шляхі абыходу
тым ці іншым чынам, так. І таму я і казаў, што гэта не будзе, я не ведаю, гэта не будзе катастрофа нават для карыстальнікаў банку, так. Гэта будуць нейкія нязручнасці для іх. Не кажучы ўжо пра эканоміку цалкам, таму што на эканоміку цалкам гэта, я не ведаю, гэта ўплыў, ён можа ёсць, але ён такі мікраскапічны, што яго нават, я не ведаю, там у электронны мікраскоп не разглядзіш. Пераносімся ў Маскву. Там чарговы раунд перамоваў пра заканчэнне вайны ва ўкраіне. Спецпасланнік прэзідэнта ЗША Стыў Уіткаф і зять Дональда Трампа Джэрэд Кушнер прыбылі ў расійскую сталіцу, дзе яны сустракаюцца з Уладзімірам Пуціным. Гэта ўжо 6-я паездка Уіткафа ў Маскву за год. У аэрапорце Внукава амерыканскую дэлегацыю сустрэў спецпрадстаўнік гаспадара Крамля Кірыл Дзмітрыеў. Што адбываецца з планам заканчэння вайны, ведае Руслан Ігнатовіч. Візіт амерыканскай дэлегацыі ў Маскву адбываецца пасля складаных, але, як сцвярджаюць Кіеў і Вашынгтон, канструктыўных перамоваў паміж Украінай і ЗША ў Флорыдзе. Там бакі 2 дні абмяркоўвалі параметры амерыканскага плану заканчэння вайны. Цэнтральнае ж пытанне, дзе можа пралягаць фактычная лінія мяжы паміж Украінай і Расіяй у выпадку магчымай дамовы. Пасля агульнай сустрэчы дыялог працягнуўся ў вузкім коле. Стыў Уіткаф, Джэрэд Кушнер і Марка Рубіё з аднаго боку, Рустэм Умераў і прадстаўнікі ўкраінскіх генеральнага штабу і выведкі з другога. Былі і перамовы з сам-насам. Зяленскі, які ў гэты час быў у Парыжы, пацвердзіў, дыскусіі былі адкрытыя, а найцяжэйшая тэма – тэрытарыяльная. Чальцы амерыканскай перамоўнай групы падзяліліся з намі сваім бачаннем, і яны падзеляцца ім з расійскім бокам. У любым выпадку я атрымліваю зваротную сувязь ад нашай дэлегацыі. Заўтра яны будуць у Ірландыі, і заўтра крок за крокам растлумачаць мне, на якой мы пазіцыі ў гэтых перамовах. Я таксама ведаю, што расійскі бок атрымлівае зваротную сувязь ад ЗША. Такім чынам ЗША збіраюць расійскую рэакцыю. Таму пасля гэтага мы паглядзім, на якой мы пазіцыі. Тым часам візіт Уіткафа і Кушнера ў Маскву супаў з чарговымі заявамі Расіі пра нібыта поспехі на полі бою. Отмечаю также эффективные действия соединений и воинских частей группировок «Центр» по освобождению города Красноармейск. Ужо сёння ў Міністэрстве абароны Расіі заявілі, што іх армія ўсталявала кантроль над Пакроўскам у Донецкай вобласці. У прарасійскіх тэлеграм-каналах з'явілася відэа, дзе расійскія акупанты ставяць сярод руінаў Пакроўску свой сцяг. Генеральны штаб Збройных сілаў Украіны гэтую інфармацыю зняпраўдзіў. Бравурныя заявы кіраўніцтва краіны-агрэсара пра захоп гэтых паселішчаў войскамі РФ не адпавядаюць рэчаіснасці. Гаворка толькі пра чарговую спробу Крамля выкарыстаць зняты на відэа сцяг аўтык з прапагандысцкаю мэтаю для ўплыву на ўдзельнікаў міжнародных перамоваў. Што дакладна ўваходзіць у апошнюю версію амерыканскага плану, афіцыйна невядома. Крэмль пакуль не раскрывае сваёй пазіцыі наконт яго зместу і называе дакумент, цытата, наборам пытанняў. У сваю чаргу прэс-сакратарка Белага дому Кэролайн Левіт заявіла, што Вашынгтон падыходзіць да перамоваў у Маскве вельмі аптымістычна. Украінскія ж палітолагі да сённяшніх перамоваў ставяцца з асцярогай. Уитков очарован Путиным, он поддерживает российские нарративы. Трамп это воспринимает нормально. Он считает, что это тактика подстраивания под одного из участников переговорного процесса, и он считает, что это нормально. Но, к сожалению, это деформирует переговорный процесс. Тым часам, паводле камандуючага сухаземнымі сіламі Нямецчыны Крыстыяна Фройдынга, ЗША ўжо прыпынілі пастаўкі некаторых узбраенняў ва ўкраіну і перарвалі адзін з беспасярэдніх каналаў камунікацыі з нямецкімі вайскоўцамі. Прыкметна, што візіт Уіткафа і Кушнера ў Маскву супаў з візітам у сталіцу Расіі міністра замежных справаў Кітаю Уана І. Ці сустрэнецца пасланнік Пекіну з амерыканскай дэлегацыяй, пакуль невядома. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Зрэшты, перад сваёй сустрэчай з Кушнерам і з Стівам Уіткафам Пуцін ужо заявіў, што гатовы да вайны з Еўропай. Гэтую тэму абавязкова абмяркуем у студыі Белсат. Ну а пакуль звернемся да чарговага візіту Аляксандра Лукашэнкі, гэтым разам у Алжыр. Як справаздачыцца ягоная прэс-служба, ён ужо там і спрабуе наладжваць гандлёва-эканамічную супрацу. Запланаваная сустрэча з прэзідэнтам гэтай краіны Абдельмаджынам Тэбунам.
У тым ліку плануецца абмеркаваць, цытата, перспектывы паставак тэхнікі, прамысловай кааперацыі, узаемадзеяння ў аграпрамысловым комплексе, медыцыне, адукацыі, увогуле ў гуманітарнай сферы. Напярэдадні візіту Лукашэнкі ў Алжыры адбыўся супольны бізнес-форум, прайшлі перамовы на ўзроўні міністэрстваў, кіраўніцтва прадпрыемстваў і кампаніяў. Бакі падпісалі шэраг камерцыйных дакументаў. С іншымі афрыканскімі краінамі, тое, што падпісвалася, што дамаўлялася, і не толькі афрыканскімі, лацінаамерыканскімі. Там далей вось за гэтыя гучныя абвесткі пра падпісанне дамоўленасці, дарожныя мапы, пляны, перспектывы, власна кажучы, ўсё. І вось дзеля гэтага ўсё гэта і робіцца. Распавядзем пра перспектывы, падпішам нейкія дарожныя мапы, хопіць, аўдыторыя схавала і норм. Ну, конечно, Александр Григорьевич яшчэ паездзіў па розных цікавых краінах. Загад аб дыверсіях на польскай чыгунцы мог аддаць асабіста Владзімір Пуцін. Гэткае меркаванне журналістам выказаў былы супрацоўнік польскай выведкі Мацей Каровай. Раней пракуратура Польшы выдала ордеры на арышт двух грамадзянаў Украіны, якіх падазраюць у датычнасці да выбухаў. Два акты дыверсіі на чыгуначнай лініі Варшава-Люблін адбыліся 15 і 16 лістапада. Гэта, сярод іншага, галоўны маршрут для дастаўкі вайсковых грузаў ва Ўкраіну. Адзін з абвінавачаных, Яўген Іваноў, дзеяў на загад афіцэра расійскага ГРУ Юрыя Сізова з элітнай часткі нумар 92154 «Сянеж». Польскія выведнікі мяркуюць, што Іваноў і другі падазраваны Александр Конанаў планавалі зняць на відэа, як цягнік ідзе пад адхон, каб адсправаздачыцца пра выкананую працу. Абодва падазраваныя уцяклі ў Беларусь. Гэта раней нашы ўсходнія суседзі лічылі, што для ўтрымання Беларусі ў расійскай арбіце дастаткова аднаго прарасійскага Лукашэнкі. Сёння ж можна канстатаваць, у нашай краіне вядзецца сістэмная праца для прасоўвання рускага міра. Як грыбы растуць розныя крамлёўскія фонды, ладзяцца бясконцыя двухбаковыя праекты, канферэнцыі, школы. Ці варта у гэткай сітуацыі пасыпаць галовы попелам, маўляў, Беларусь зрабілася часткай Расіі? Адказ у матэрыяле Валера Руселіка. Хто ж патлумачыць беларусам, як трэба разумець гісторыю Беларусі, калі не расейцы? У Менску праходзіць міжнародная школа гістарычна-публіцыстычнага майстэрства ад агульнага мінулага да цэласнай гісторыі, інтэграцыя публічных уяўленняў пра былое на постсавецкай прасторы. Калі простымі словамі, удзельнікам сустрэчы з колішніх рэспублік СССР тлумачаць, як трэба адзіна правільна разумець уласнае знаходжанне ў Савецкім Саюзе. Відавочна, што такім ініцыятарам з'яўляецца Расія, якая сутыкнулася з тым, што пасля распаду Савецкага Саюза многія дзяржавы, якія паўсталі на руінах Савецкай імперыі, яны пачалі будаваць сваю гісторыю, адштурхоўваючыся ад такого негатыўнага досведу уключэння ў расійскую дзяржаву, а потым у склад Савецкага Саюза. Арганізатары мерапрыемства, акрамя гаспадара пляцоўкі Інстытуту гісторыі Акадэміі навук Беларусі, спрэс расійскія. Ад фонду «Істарычская памяць» да Нацыянальнага цэнтру гістарычнай памяці пры прэзідэнце РФ. Школа ладзіцца ўжо 3-й год, зноўку ж на расійскія грошы. Праводзіць мерапрыемства адыёзны расійскі псеўдагісторык Александр Дзюкаў, які паводле расследавання iSense стаіць за разгорнутым у нашай краіне апошнімі гадамі шальмаваннем беларускіх нацыянальных сімвалаў і герояў, а таксама пільнуе, якім чынам у нашых школьных падручніках адлюстроўваецца перыяд уключэння Беларусі ў расійскую імперыю, а затым у СССР. І вось тут, заўважае гісторык Алексей Ластоўскі, прапагандысты сутыкаюцца з непрыемнаю для іх мясцоваю неспадзяванкаю. Ёсць, па-першае, кансенсус. Это тое, што вся беларуская гістаграфія, она будуецца на прызнанні такой каштоўнасці беларускай дзяржавы, і нават калі мы кажам пра тое, якім чынам пішуцца падручнікі па гісторыі Беларусі ці
яким чынам яна рэпрэзентуецца, то ніхто з беларускіх аўтараў гэтага не адмаўляе. І хоць прыкметаў наступу рускага міра ў Беларусі цяжка не заўважыць, ад паўсюднага выціскання беларускай мовы ў публічным ужытку да вайны з помнікамі, назвамі вуліцаў і музейнымі экспазіцыямі, прысвечанымі антырасійскім нацыянальным героям, гаварыць пра поўны кантроль расейцаў над розумамі беларусаў прынамсі заўчасна, упэўнены Ластоўскі. З іншага боку, мы бачым, што нават калі ўзяць апошнія ўжо падручнікі, то там папросту неяк так здымаецца вось эта гераізацыя Кліновска, але не пішацца там, што ён там паляк там ці даецца асаблівая ўвага тэрору. То есть папросту аўтары імкнуцца неяк зрабіць такі максімальна сухі наратыў без усялякіх ацэнак, каб пазбегнуць такой нейкай канфліктнай сітуацыі. А на што для нас, беларусаў, самы час, дык гэта на вывучэнне нашай гісторыі і культуры, на вяртанне да роднай мовы. Бо, як той казаў, адна варона на куст, 5 з куста. А навошта нам тыя чужыя вароны? Праўда? Валер Руселік, Белсат. Паведамленні пра паспяховую хаду уборачнай кампаніі выклікалі недавер у пракуратуры Кобрынскага раёну. На выходных яе прадстаўнікі ўчынілі рэйд па сельскагаспадарчых угоддзях і знайшлі парушэнні. Няўжо не выконваюць загаду Лукашэнкі сабраць добры ўраджай? У тэме разбіралася Аліна Скрабунова. Факт дыскавання або пераварочвання верхняга слою глебы на полі з несабраную кукурузою выявілі працаўнікі Кобрынскай прокуратуры. Установлено, что заместитель директора сельскохозяйственной организации в целях создания видимости соблюдения сроков уборки кукурузы дал незаконное указание механизаторам в вечернее время задисковать 7 гектаров поля с неубранной кукурузой. Паводле Міністэрства сельскай гаспадаркі на 1 снежня ў Беларусі сабрана 99% ураджаю, а менавіта 11 мільёнаў 119 тысяч тонаў збожжа разам з рапсам і кукурузай. Ці можа, аднак, прыклад гаспадаркі на Кобрыншчыне ускосна сведчыць пра наяўнасць прыпісак паказнікаў ураджаю? На думку спецыяліста ў сельскай гаспадарцы Мікалая Лысянкова, без прыпісак агулам не абыходзіцца, але ў сітуацыі з кукурузай у Кобрынскім раёне магло мець месца іншае. У нас самое главное побольше валовой продукции. Соответственно, заставляли засевать все даже неудобные участки земли. Я думаю, с кукурузой то же самое вышло. Засели какой-то участок земли, в который потом попросту не смог залезть комбайн и убрать его задисковали. Факт безгаспадарлівасці, які хацелі схаваць пад назвай «эксперымент», выявіла і пракуратура Крупскага раёну. Працаўнікі гаспадаркі агракамбінат Дзяржынскі, як паведамляе тэлеканал СТВ, не сабралі ўсёй кукурузы до 1 лістапада, як таго патрабаваў загад. После появления прокурора хозяйство приступило к уборке урожая. Действиям должностных лиц будет дана правовая оценка с решением вопроса о возмещении ущерба. Надзорные мероприятия в данной части будут продолжены. Адказнага за дыскаванне поля з кукурузай у Кобрынскім раёне намесніка кіраўніка гаспадаркі таксама пакаралі дысцыплінарна і спагналі з яго нанесеную прадпрыемству шкоду 3350 рублёў. Ці дапамагаюць такія захады ў барацьбе з прыпіскамі і безгаспадарлівасцю? Почему его не уволили руководителя, а наказали дисциплинарно? Потому что работать некому. Потому что нету желающих выполнять приказы сверху в сельском хозяйстве. Этот руководитель, он не хозяин, он просто временно исполняющий обязанности руководителя. Он руководит на предприятии ровно столько, сколько ему позволит вышестоящее руководство. План сабраць 11 мільёнаў тонаў ураджаю паставіў перад аграрыямі Александр Лукашенко яшчэ ў ліпені. Аліна Скрабунова, Белсат. І да навінаў культуры у гарадку Дзятлава на Гарадзеншчыне зноў загучаў старажытны арган. Створаны віленскім майстрам яшчэ ў 1911 годзе. Цяпер ён радуе прыхаджан касцёлу ў неба ўзяцці найсвяцейшай Дзевы Марыі. Незвычайнасць музычнага інструменту ў канструкцыі рэгістраў, аналагаў яму ў Беларусі няма. Запіс апублікавала раённая газета «Перамога».
У аб'ектыве на сёння ўсё, больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах, а цяпер спадарства чакае студыя Белсат, якую мы правядзем разам з Алесем Залеўскім. Вітаю, спадарства, коротка заанансую, пра што сёння ў нас пойдзе. Суседзі Беларусі адчынілі межы, здавалася б, працягвай дыалог, але з афіцыйнага Менску ці не штодня чарговая правакацыя датычна Літвы ці Польшчы. Чаму Лукашенко не можа спыніцца ваяваць? У прыватнасці гэтае пытанне абмяркуем з Александром Каскоўскім, а сацыёлог Рыгор Астапеня патлумачыць нам, як такое магчыма, калі толькі кожны чацвёрты беларус падтрымлівае вайну Крамля з Украінай, але амаль кожны другі выступае за саюз з Расіяй. Вось такі парадокс. Сапраўды, яшчэ парадокс заключаецца ў тым, што досыць вялікая частка беларусаў з гэтага пытання, як вынікае, падтрымлівае адначасова саюз і з Расіяй, і з еўразвязам, але заўсёды хіба што такая тэндэнцыя ў нас была, калі сацыёлагі ставяць такое пытанне. Ну а пакуль спадарства запрашаю таксама галасаваць у нашым апытанні, якое ўжо анансуем праз некалькі секундаў у нашым эфіры. Спадарства, бачу, што актыўна галасуеце на нашым YouTube-канале Белсат Ньюс. Пытаемся сёння пра санкцыі, бо у Еўракамісіі паведамілі пра тое, што рыхтуюцца новыя эканамічныя захады супраць афіцыйнага Менску за гібридныя правакацыі. Ці патрэбныя яны, гэтыя санкцыі? Пытаемся мы у вас, а вы адказваеце нам, што ну так, толькі ціск да апошняга. І так думае 61% з тых, хто ўжо прагаласаваў. Нагадаю, што 82 чалавекі. Паднажміце, галасуйце далей. Не, санкцыі шкодзяць беларусам, ёсць такі варыянт адказу. Санкцыі нічога не змяняюць. Ну і калі вы ўвогуле не ведаеце, што адказаць, ну адказвайце на апошні варыянт у нашым апытанні. Так, пакуль што такая дастаткова тыповая сітуацыя цягам гэтага года, калі мы робім гэта пытанне, што 2/3 нашай аўдыторыі за ціск да канца на Александра Лукашенка, на ўлады і пра санкцыю у тым ліку, і 1/3 сумняваецца так у эфектыўнасці іх санкцый гэтых, ну і схільна лічыць так, што санкцыі больш шкодзяць беларусам, чым Лукашенко. Мы ж уласна да нашай этой першай асноўнай тэмы, пакуль кіраўнік Беларусі Лукашенка з цьмянымі вынікамі сваіх візітаў у рамках паўднёвага турне кіруецца ў чарговую экзатычную краіну, зрэшты ўжо накіраваўся ў Алжыр. Ягонае сілавое і прапагандысцкае атачэнне ў Беларусі з усіх сілаў правакуе суседнюю Літву на сустрэчу на высокім узроўні. Спосабы не самыя дыпламатычныя. Учора быў нібыта літоўскі дрон пад горадню. Сёння ўначы чарговыя метэазонды з боку Беларусі, а больш за 1800 літоўскіх фураў дагэтуль заблакаваныя ў нашай краіне. А вось наступствы такіх правакацыяў могуць аказацца канкрэтнымі і для афіцыйнага Менску, і для звычайных беларусаў. Еўразвяз, як мы ўжо і сказалі, рыхтуе новыя санкцыі супраць Беларусі за запуск паветраных шароў з кантрабандай ў Літву. Пра гэта старшыня Еўракамісіі Урсула фон дэр Ляйн паведаміла пасля размовы з прэзідэнтам Літвы Гітаўнасам Наўседам. У лістападзе Літва амаль на 3 тыдні закрывала мяжу з Беларусю, аднак залёты метэазондаў з цыгарэтамі да гэтага часу не спыніліся. На фоне пагрозы для авіяцыі у Вільні разглядаюць варыянт начнога закрыцця сталічнага аэрапорту. Беларусам, якія плануюць свае падарожжы з Літвы, магчыма, варта выбіраць рэйсы з Коўна, каб пазбегчы іх пераносаў і затрымак. Тым часам аналітыкі Інстытуту вывучэння вайны лічаць, што Беларусія фактычная саўдзельніца Расіі ў вайне супраць Украіны. Паводле ISW, у ўварванні беларускіх аб'ектаў у паветраную прастору НАТО могуць быць часткаю рыхтавання ўмоваў для магчымай будучай вайны. Пра вайну таксама пойдзе гаворка, тым больш у дадзены момант адбываюцца хтосьці лічыць важнымі, хтосьці лічыць не да канца важная перамова паміж Стынам Віткафам і Владзімірам Пуцінам у Маскве. Мы ж пакуль зоймемся Беларусю, і дапамагаць нам гэтым будзе Александр Класкоўскі, аглядальнік выдання «Позірк». Вечар добры вам, спадару Александр. Добрый вечер. Так, ну, дапускаю, што ўжо не першы раз мы таксама з вамі абмяркоўваем гэтыя спрэчкі з Літвой і дачыненні паміж Менскам і Вільняй. Ну і дагуляўся, ці вось Менск, ці абодва бакі
адносна гэтых паветраных шароў, нам здавалася, ну, мне здаецца, што Менск санкцыі вельмі баляць, і яны яму не патрэбны. Дык навошта прасіцца наступных? Ці стратэгіі ў Менску проста недаацанілі адказ Вільні і Бруселя ў дадзеным выпадку, як вы лічыце? Пакуль што гэта адказ гіпатэтычны, так, пасля гутаркі з літоўскім прэзідэнтам Наўседам старшыня Еўракамісіі Урсула фон дер Ляйен сказала, што рыхтуецца новы пакет санкцый, прычым мяркуецца, што гэта будуць як персанальныя, так і сектаральныя. Але мне здаецца, што з 2020 года Мінск ужо ў значнай ступені адаптаваўся да гэтых абмежавальных захадаў. Што тычыцца персанальных санкцыяў, дык гэта ўвогуле як мёртваму прыпарка, таму што чыноўнікі Лукашэнкі і сам ён тым болей, яны там не захоўваюць грошы ў еўразвязе, яны не лётаюць у Еўропу, таму гэта ім не страшна. Што ж да сектаральных санкцыяў, ну, трэба пабачыць, якія яны будуць. Большасць ужо уведзена, і цяпер гандаль з Еўропай у некалькі разоў меншы, чым ён быў зноў жа да 2020 года. Плюс варта зазначыць, што беларускія ўлады, беларускі ўрад ужо ў значнай ступені прыстасаваліся і навучыліся абыходзіць гэтыя абмежавальныя межы, у прыватнасці з дапамогай Кітая, з дапамогай былых савецкіх рэспублік Цэнтральнай Азіі. Таму вось гэтыя моманты варта ўлічыць. Ну і тое, што Еўропа сама ўжо стамілася ад санкцый. Гэта ж не сакрэт, што яны ёсць такой зброяй двухбакова вострай, яны б'юць і па эканоміцы саміх еўрапейскіх краін, і гэта выклікае ўсё большее незадавальненне электарату. Таму я дапускаю, што калі і будуць прынятыя гэтыя санкцыі, хаця там можа Венгрыя са сваёй пазіцыяй, можа Славакія са сваёй пазіцыяй яшчэ торкаць палкі ў колы, так што гэта можа, па-першае, зацягнуцца, і па-другое, гэтыя санкцыі могуць быць такімі сімвалічнымі. Літва дапускае, што можа ўвесці яшчэ і нацыянальныя санкцыі, але ж гэта адносна невялікая краіна, і гэтыя санкцыі таксама могуць у значнай ступені ударыць і па ўласнаму літоўскаму бізнесу. Так што тут вялікае пытанне, наколькі гэта страшна для афіцыйнага Мінска. Так як гэта здарылася з санкцыяй Вільні у выглядзе закрыцця мяжы з Беларусю, і гэта ударыла, ну, у дадзеным выпадку, так, па лагістычным кампаніі, которые у выглядзе шантажа фактычна выкарыстоўваюць цяпер гэтыя фуры, забакаваныя ў Беларусі. І таму пакуль што так, сапраўды, Вільня не кажа пра закрыццё літоўскай мяжы, гаворкі пра гэта не вядзецца, але прэзідэнт Літвы Наўседа заявіў, што звернецца да Ізраіля за дапамогой у абароне сваёй паветранай прасторы. Прэм'ерка Літвы абмяркуе гэтае пытанне са спецпасланнікам ЗША па Беларусі, так, сітуацыю з шарамі, забакаванымі фурамі. То бок паводзіны афіцыйнага Менску зноў збіраюць, прыцягваюць да сябе ўвагу міжнароднай супольнасці. Якая можа быць звыш мэта у такіх дзеяннях афіцыйнага Менску, каб пра іх зноў гаварылі, неважна як, нават калі ў негатыўным ключы. Іншымі словамі, чаму Лукашенко не можа спыніцца ваяваць, а не вот уже не пайсці гэтавай дарогай дыалогу, якая і прапаноўвалася бакамі яшчэ зусім недавно? На мой погляд, подбіўка гэта канфлікту відавочная, таму што Лукашенко сказаў, што хай міністэрствы замежных спраў дзвюх краін вось разрульваюць гэтую сітуацыю. Іначай кажучы, і літоўскія палітыкі гэта прагаворваюць, Мінск хоча вывесці дыялог паміж бакамі на палітычны ўзровень. А літоўцы упарта не хочуць ісці. Яны кажуць, што гэта тэхнічнае пытанне, і, маўляў, хай адпаведныя ведамствы на нізавым узроўні дамаўляюцца. Ну, гэта таксама не зусім сур'ёзна, кладучы руку на сэрца, таму што дэ-факта пытанне ўжо выйшла на палітычны ўзровень, і зразумела, што там памежнікі беларускія ні ў якім разе не наважацца самастойна вырашаць такія пытанні, як выпуск вось гэтых заблакаваных фураў літоўскіх. Таму дэ-факта гэта ўжо так і так знаходзіцца на палітычным узроўні. Ну, але Літва падкрэслівае, што гэта такія перамовы на ўзроўні міністэрстваў замежных спраў, гэта было б парушэнне агульнай лініі еўразвязу на ізаляцыю рэжыму Лукашэнкі. У гэтым плане, у прыватнасці, літоўцы
апелююць не толькі да Брюсселя, але і да Вашынгтона. Сёння было паведамленне, што прэм'ерка Літвы Ругінені збіраецца сустрэцца з спецыяльным пасланнікам Дональда Трампа по Беларусі Джонам Коулам. Яшчэ пакуль што я глядзеў, няма паведамленняў пра вынікі гэтай сустрэчы, але зноў жа тут невядома, якую пазіцыю зойме Коул, таму што амерыканцы вядуць цяпер сваю гульню з Мінскам, і вось аргумент Вільні, што нельга з Лукашэнкам на палітычным узроўні весці дыялог, можа не вельмі вялікае ўражанне зрабіць на людзей з каманды Трампа, бо яны ўжо даўно, ўжо амаль штогод вядуць менавіта такі дыялог. Спадар Александра, на ваш погляд, не выпадкова, што акурат перад сустрэчай беларускага боку з Джонам Коулам здарыўся гэты інцыдэнт нібыта з дронам, які разбіўся ў горадні літоўскай вытворчасці. Я тут зацытую прэсавую сакратарку, спадарню Эйсманд, прэсавую сакратарку Лукашэнкі, што она сказала наконт гэтага дрона ўвогуле і што датычыць адносінаў з Літвою. Што тычыцца літоўцаў, сеўшы ў лужыну ў свой час з закрыццём мяжы, літоўцы дапускаюць чарговыя глупствы, якія абернуцца супраць іх. Вільня ўжо страляла сабе ў нагу, закрыўшы мяжу, а цяпер страляе сабе паміж ног. Ну вось такія выказванні спадарні Эйсманд, яны як бы маюць на мэту даць больш такіх ачкоў у перамовах з Джонам Коулам і ў пазіцыі таго, што Вільня самая вінавата, яна накаляе сітуацыю. Вось і дрон запусцілі, які параскідваў тут чырвона-белыя налепкі. Ну так, сапраўды, па-першае, адзначу, што спадарня Эйсманд, відаць, пераймае стыль Марыі Захаравай, суднавядомай з расійскага МЗС, гэтыя грубыя выразы, гэтая хамская, па сутнасці, рыторыка. Ну, але гэта стылістычныя рэчы. А калі казаць па сутнасці, то так, я згодны з вамі у тым, што Мінск хоча, так бы мовіць, перавесці стрэлкі. Вось літоўцы скардзіліся Коулу на тое, што гэтыя метэазонды з кантрабанднымі цыгарэтамі залятаюць. А у Мінску Лукашенко, калі вернецца са свайго гэтага турне па глобальным поўдні і, напэўна, сустрэнецца тут з Коулам, то ён можа сказаць, глядзіце, дык гэта ж яны, наадварот, там нейкія шпіёнскія дроны запускаюць, раскідаюць экстрэмісцкую сімволіку і гэтак далей. Таму тут уж невядома, хто ахвяра, паглядзіце. Так што вось такая задума, але іншая рэч, што яна выканана вельмі тапорна, няўклюдна. Тут некалькі такіх момантаў, якія звяртаюць на сябе ўвагу. Па-першае, калі гэта сапраўды быў дрон, які нібыта начынены высокакласнай шпіёнскай апаратурай там для фота і відэаздымкі, то на што яшчэ трэба было з яго раскідаць гэтыя чырвона-белыя папяровыя сцяжкі? Таму што калі гэта беспілотнік, які для разведкі прыстасаваны, то наадварот трэба, каб ён ляцеў непрыкметна, а не прыцягваў да сябе ўвагу. Гэта вось першы момант. Другі момант, вось нібыта там расшыфравалі маршрут гэтага дрона, ён павінен быў ляцець у Польшчу чамусьці да горада Быдгашч. Ну, чаму? Дык гэта таксама прапагандысты тлумачаць, што нібыта літоўцы настолькі падступныя, што яны падвойную задумалі правакацыю, бо калі з беларускай тэрыторыі залятае дрон у Польшчу, дык палякі могуць раззлавацца і зноў зачыніць мяжу з Беларуссю. Але калі падлічыць працягласць гэтага маршруту, дык атрымліваецца каля 1000 кіламетраў. А падобныя дроны, як кажуць адмыслоўцы, могуць толькі хіба палову такой дыстанцыі праляцець. Так што вось з гэтага гледзішча, белымі ніткамі шыта ўся гэта гісторыя. Гэта мне нагадвае, як некалі у 17-м годзе былі пратэсты так званыя дармаедскія супраць гэтага падатку на непрацоўных жыхароў, і тады раптам з украінскай тэрыторыі нібыта нейкі джып са зброяй прарываўся праз беларускую мяжу. Гэта таксама быў такі перавод стрэлак, хоць ўся гэта гісторыя была вельмі карыкатурная, калі ўжо нават і перавозіць зброю, дык на што праз КПП прарывацца, калі ёсць шмат напэўна, беларускі бок спадзяваўся, што гэты
гэты дрон хоць і не зможа пралетець 1000 кіламетраў, але зможа ў паветры зарадзіцца экстрэмісцкай прадукцыяй белымі налепкамі і паспяхова даляцець да Польшчы. Спадару Александр, еще одно пытанне. Вось мы толькі што пакуль што ў эфір это не пускалі, але ўжо ёсць у інфармацыйных агенцыях выказванне Владимира Путина па выніках сустрэчы са Стывеном Віткафам, там ён з усмешкай на твары пагражае знішчэнню Еўропы, і у сувязі з гэтым вось другі, не ў сувязі з гэтым, але ў сувязі з нашымі метэазондамі з Літвы, амерыканскі інстытут даследавання вайны ўжо другі раз, прынамсі вось на маёй памяці, на маёй працоўнай змене, паведамляе пра тое, што вось гэтае ўварванне беларускіх аб'ектаў у паветраную прастору НАТО гэта частка падрыхтоўкі ўмоваў Расіі для магчымай будучай вайны з Еўропай. Вось так, кладучы руку на сэрца, вы бачыце падставы так лічыць? Кладучы руку на сэрца, я мяркую, што сёння гэта практычна нерэальна. Калі ўжо ва ўкраіне загрузла гэта нібыта другая армія ў свеце, то пораху для нападу на Еўропу ўсё ж такі тады НАТО міжволі мусіць будзе адрэагаваць па поўнай праграме. Няма такога патэнцыялу сёння ў Расіі. Іншая рэч, што кажучы бандыцкай мовай, а крамлёўскія яны менавіта ў бандыцкім стылі дзейнічаюць, яны на понт бяруць Еўропу, палохаюць, і ў гэтым плане, канешне, вось гэтыя гібрыдныя атакі, яны могуць быць дастаткова эфектыўнымі. Іншая рэч, што магчыма, уплыў Масквы, што вось нібыта там нейкія ледзь не ФСБшнікі запускаюць гэтыя метэазонды, мне здаецца, што гэта перавялічана, таму што, глядзіце, перад гэтым новым усплёскам канфрантацыі быў перыяд, калі амаль што перасталі гэтыя метэазонды на літоўскую тэрыторыю залятаць. І відавочна, што гэта крызіс рукатворны, які рэгулюецца высокімі асобамі ў Мінску. То бок гэта ў руках Лукашэнкі. І цяпер ён проста уздымае стаўкі, эскалуе сітуацыю. Ну, ёсць такі прыём – дээскалацыя праз эскалацыю. Ён хоча зламаць палітычную волю літоўцаў і, магчыма, спадзяецца на тое, што амерыканцы, у якіх цяпер ёсць зацікаўленасць зварыць з Лукашэнкам кашу, каб улагодзіць Дональда Трампа, выставіць яго пераможцам, які вызваліў болей за 1000 беларускіх палітвязняў, што вось той самы Коул, ён можа паўшчуваць трошкі і літоўскі бок, і ў выніку падштурхнуць да нейкага кампрамісу. Александр Каскоўскі, палітычны аналітык, аглядальнік выдання «Позірк», быў з намі на відэасувязі. Дзякуем вам вялікі, што знайшлі час і далучыліся да эфіру. Так, яшчэ адна гісторыя. Тым часам самалёт за Александром Лукашэнкам прызямліўся ў Алжыры. Наступным пункце ягонага паўднёвага турнэ у папярэдняй краіне, Амане, кіраўнік Беларусі са сваімі сынамі прабыў 4 дні, але ні пра якія канкрэтныя вынікі перамоваў не паведамляецца. Якая праграма сям'і Лукашэнка можа быць у Алжыры? Мы запыталіся ў даследчыка краінаў так званай далёкай дугі Еўгена Красуліна. Іншая справа, што Лукашенко без гэтага абысціся не можа. Бо яму трэба ўсё ж таки прысутнічаць у міжнароднай павестцы і паказваць сваю аўдыторыю, які ён актыўны, які ён запатрабаваны, як ён пашырае вось гэтыя, скажем так, кірункі знешняй палітыкі і эканомікі. Так што ў першую чаргу гэта для яго, каб ён прысутнічаў увесь час у інфармацыйнай павестцы. Пры гэтым іншы наш аналітык Ігар Тышкевіч у сваім тэлеграм-канале удакладняе, Алжыр, акрамя ўсяго іншага, гэта зброя, шмат зброі. І улічваючы, што РФ на зброевым рынку Афрыкі здзімаецца, гэта шанец для беларускага ВПК, прычым па згодзе з Масквой. Выкруціць рукі Менску, каб потым ён сышоў з рынку лягчэй, чым выціснуць адтуль умоўных туркаў, кітайцаў, чэхаў ці палякаў. У сваім тэлеграм-канале кажа гаспадар Тышкевіч, прытым выданне «Рэформ Ньюс» днямі апублікавала даследаванне, якімі шляхамі і праз якія кампаніі можа весціся зброевы нелегальны гандаль з Алжырам, але пра гэта ўжо заўтра. Як у Алжыры адбудуцца першая сустрэча, а пакуль да іншых тэмаў.
Вынікі новага сацыялагічнага даследавання Chatham House паказалі, як змяніліся погляды беларусаў на вайну, міжнародную палітыку і будучыню краіны. Апытанне праводзілася сёлета ў жніўні і лістападзе. Яго ўдзельнікамі зрабіліся больш як 700 інтэрнэт-карыстальнікаў. Даследнікі папярэджваюць, на адказы мог паўплываць фактар страху, але статыстычная хібнасць не перавышае амаль 4%. Парадоксы таго, як думаюць беларусы, ужо неўзабаве абмяркуем з кіраўніком беларускай службы Chatham House Рыгорам Астапенем, а пакуль фактура для нашай будучай размовы. Падтрыманне Расіі ў вайне супраць Украіны сярод гарадскіх жыхароў застаецца адносна нізкім. Толькі 27% выказваюцца на карысць. Пры гэтым большасць беларусаў выступае за неадкладнае спыненне баявых дзеянняў. Гэтая пазіцыя толькі мацнее. За год зменшылася вера ў перамогу Украіны. Цяпер толькі 8%, а вікторыю Расіі прагназуюць каля паловы рэспандэнтаў. У пытаннях замежнай палітыкі найбольш папулярнаю застаецца ідэя саюзу з Расіяй – 44% апытаных. Падтрыманне ўступлення ў еўразвяз засталося на ранейшым узроўні – каля 15%, а за нейтралітэт выступаюць 19% грамадзянаў Беларусі. Што да вайсковых пытанняў, толькі траціна беларусаў ведае пра размяшчэнне ў нашай краіне ракетнага комплексу «Арэшнік» і тактычнай ядравай зброі. За магчымае ўступленне ў НАТО пасля змены ўлады выступаюць толькі 8% апытаных. Большасць бачыць будучыню ў саюзе з АДКБ або ў нейтралітэце. Рыгор Астапеня, дырэктар беларускай ініцыятывы Chatham House, будзе нам дапамагаць разбірацца ў гэтых лічбах, што яны ўсё значаць. Калі ласка, спадар Рыгора, вечар добры вам. Добрый вечер. Так, ну пачнем ад асноўнага, так, вось лічбы, которые мы бачым сёння і ў медыях найбольш абмяркоўваецца, вось што ў замежнай палітыцы беларусы ўсё часцей падтрымліваюць саюз з Расіяй, так, і гэта рэкорд за апошнія 5 гадоў, 44% ад апытаных. Рыгор, пытанне, ці гэта чыя заслуга? Гэта заслуга прапаганды дзяржаўнай актыўнай, так, за сяброўства з Расіяй, ці вынік суворай рэчаіснасці? Краіна гэты год была фактычна ізаляваная па перыметру з боку еўразвязу краін, і ну, Расія толькі з адкрытымі, так, як это, абдымкамі, адкрытымі абдымкамі прымала Беларусь, можна было спакойна падарожнічаць. Вынік чаго рост прарасійскіх настрояў? Ну, я думаю, тут ёсць, безумоўна, шэраг фактараў, але галоўнае, я думаю, вы назвалі самі, гэта, безумоўна, звязана з ізаляцыяй беларускага грамадства ад захаду. То бок, паколькі проста людзі не ўспрымаюць сур'ёзна нават магчымым, да, як бы далучэнне Беларусі да Еўрапейскага Саюза, да. Калі мы задавалі гэтае пытанне там не толькі падчас гэтага даследавання, а раней падчас глыбінных інтэрв'ю з рэспандэнтамі, то заўжды ў іх паўстала пытанне, ну, чаму вы нагло пытаецеся пра Еўрапейскі Саюз, то бок гэта проста немагчыма. То бок мы тут абмежаваныя, сцены будуюцца, візы не атрымаць. Таму досыць лагічна, што як бы попыт ёсць, ну не то што попыт, да, выбару асабліва няма, і таму значная частка рэспандэнтаў абірае бок Расіі. Хоць з другого боку, ну зноў жа 44%, ведаеце, это ж нават не больш за палову. То бок у любым разе застаецца значная частка людзей, которые абіраюць варыянты, которые там нейтральныя, да, то бок, каб Беларусь была нейтральнай дзяржавай, ну, ёсць пэўная група людзей, 15%, которые лічаць, што было б добра, каб Беларусь далучылася да Еўрапейскага Саюза. Так, ну, адзін яшчэ з парадоксаў гэтага даследавання, на нашу думку, што вось так, рэкордныя 44% выступаюць за саюз Расіі, але пры гэтым вайну падтрымліваюць Расіяй супраць Украіны толькі 27%. Магчыма, прычыны такія ж, як я назваў, вось так, з этой ізаляцыі, это тое ж самае, ці нешта іншае? Да, безумоўна, то бок можна негатыўна ставіцца да Расіі, але як бы ад Расіі немагчыма збегчы, то бок тым больш вайна не карыстаецца папулярнасцю па шэрагу прычын, да, можа быць, людзі проста некаторыя проста не прымаюць вайну як сродак, то бок яны могуць падзяляць там нейкія меркаванні там прарасійскія, але проста не падзяляюць саму ідэю вайны. Таму я думаю, што тут ёсць шэраг розных прычын, але перадусім, што проста няма ніякага выбару ад Расіі, да, як бы таму людзі могуць ставіцца негатыўна да вайны, але ну
продаваць тавар ты можаш толькі туды, да, таму як бы у нейкай ступені прыходзіцца прымаць тую рэчаіснасць, якая яна ёсць. Цікава, зараз Віталій задасць пытанне, я толькі ремарку. Цікава, ці Брюссель вось ведае пра гэтыя дадзеныя і што менавіта ягоная палітыка зачастую і прыводзіць так да росту тых прарасійскіх настрояў у нашай краіне. Магчыма, ведае, але што зробіш, правильно? Ну, у тым ліку санкцыі, закрыццё межаў. Гэта, в принципе, агульна вядомы факт, што тая палітыка, которая прасоўвалася там, ну, часткі палітыкі, да, то бок гэта палітыка ізаляцыі, которая прасоўвалася у некаторых заходніх дзяржавах, ну і, в принципе, которая прасоўвалася дэмакратычным рухам Беларусі, ну, ўжо больш-менш, я думаю, все ўсведамляюць, што яна аказалася шкоднай для развіцця праеўрапейскіх настрояў у Беларусі. Я разумею, што таксама па гэтай жа прычыне вельмі нізкае падтрыманне будучага ўступлення Беларусі ў НАТО. То бок беларусы глядзяць на вайну ва ўкраіне, да чаго прывялі дзеянні Расіі з-за жадання ўкраіны быць у Еўропе і ў тым ліку у паўночна-атлантычным альянсе. І таму большасць рэспандэнтаў, апытаных вамі, падтрымліваюць ужо сталы звяз АДКБ. Да, то бок, у прынцыпе, мы калі глядзім на тое, што адбывалася ў грамадскім меркаванні, то нейкі час усё ж такі з'яўляліся там больш пра нейтральны настрой, ідэі, каб выйсці з саюзу з там Расіі ваеннага, да? Але па сутнасці больш доўгатэрмінова аказваецца так, што людзі глядзяць, што давайце захаваем нейкую інерцыю. І гэта інерцыя як бы і будзе як бы ну нібыта не замінае, да, як бы гэты саюз, то бок не з'яўляецца нейкай там велізарнай прычынай, да, для там это не пагаршае эканамічны стан краіны, это не пагаршае нейкай ступені палітычны стан. Таму людзі успрымаюць гэтае ДКБ досыць спакойна. Ну і многія проста пра яго асабліва ніколі ў жыцці не думалі. Рыгор, ужо не першы раз праводзілі вы гэтае апытанне, і кожны раз вы падзялялі катэгорыі тых людзей, якіх вы апытваеце па ўсім гэтым пытанням. А якім чынам вы ўвогуле вызначаеце, што вось гэтая катэгорыя людзей праўладная, гэта іншая катэгорыя эканамічна незадаволеная, і чаму ўвогуле вы іх вырашылі падзяліць на гэтыя катэгорыі? Да, мы заўжды дзелім людзей на розныя катэгорыі па той простай прычыне, таму што мы хочам ведаць, што думаюць на розныя тэмы людзі ўнутры сацыяльных груп. Напрыклад, у выпадку палітвязняў, мы задавалі пытанне, напрыклад, пра палітвязняў, як вы ставіцеся да вызвалення палітвязняў. Мы пабачылі тое, што нават унутры групы прыхільнікаў Александра Лукашэнкі ёсць там значная частка людзей, которые лічаць, што вызваленне палітвязняў гэта добрая рэч, да? Што і ў прынцыпе прыхільнікі Лукашэнкі падзелены напалам па сутнасці па гэтаму пытанню, па тым, наколькі добра ці дрэнна, што выходзяць палітычныя зняволеныя. Якім чынам мы іх дзелім? Гэта называецца кластарны аналіз, то бок мы задаем 5 пытанняў рэспандэнтам, там, ці цікавіцеся вы палітыкай, ці лічыце вы, што Беларусь рухаецца ў правільным напрамку, ці лічыце вы, што Беларусі патрэбна моцная рука для таго, каб прымаць адзінаасобнае рашэнне, ці лічыце вы, што Беларусі патрэбны рэформы? Ну, здаецца, я 4 ці 5 пытанняў назваў, да? То бок, вось гэтыя пытанні з'яўляюцца у нас кластараабразуючым, да? І на падставе іх мы і ствараем вось гэтыя кластары. Ну так, ну і паводле вас, это кожны чацвёрты беларус, 26% належыць да этого кластара прыхільнікаў сённяшніх уладаў у Беларусі. Яшчэ такое пытанне. Падтрымка размяшчэння ядзернай зброі у Беларусі вырасла з 33% да 45%, але толькі каля траціны беларусаў ведае пра дэталі вайсковай інтэграцыі з Расіяй і пра той жа арэшнік. То бок 30% беларусаў зусім не ведаюць пра ядравую зброю, пра арэшнікі. Яны не глядзяць выступы Александра Лукашэнка. Так, вось это пытанне. Хаця дзяржаўныя медыі і незалежныя медыі на свой капыл, але з кожнага праса пра это трубяць. Вось тут пытанне, што 30% беларусаў не чытаюць навінаў, ну, таму што там, умоўна, дзяржаўная прапаганда дае няма даверу, незалежныя медыі, яны так званыя таксічныя, пагражаюць санкцыямі з боку ГУБОПіка. Так, 30% людзей не ведае, куды ідзе краіна. Я думаю, што гэта звязана з тым, што досыць значная частка вось гэтай інфармацыі, которая падаецца пра арэшнік ці ядзерную зброю, но она даволі пустая. То бок гэта шматлікія выказванні там Лукашэнкі пра тое, што он кудысьці жахне ці яшчэ штосьці.
але па сутнасці ніякай канкрэтнай інфармацыі не даецца. То бок мы не ведаем нават, ці знаходзіцца на тэрыторыі Беларусі ядзерная зброя. Калі яна знаходзіцца, то дзе яна знаходзіцца. Але выраслі ж рэальныя лічбы да 45% падтрымкі ядзернай зброі. Да. Падтрымка гэта ўжо асобная тэма, да, падтрымка яна звязана з тым, што Александр Лукашенко просто больш-менш пераконвае там пэўную частку свайго электарата. То бок спачатку гэта ідэя нават не падзялялася нават прыхільнікамі Лукашэнкі, да, то бок нават людзі, которые яго падтрымліваюць, не хацелі ядзернай зброі. Таму спачатку яны здолелі пераканаць там сваіх прыхільнікаў, сваю аўдыторыю, што вось яна нам патрэбна, ну і спрабуюць далей працягваць вось гэтую канцэпцыю, што спрабуюць пераканаць яшчэ больш людзей, што гэта і з'яўляецца там магчымасцю абараніць Беларусь ад вонкавых пагрозаў. Таму тут у нейкай ступені это адбылося... Ну, шчыра кажучы, вось гэтая лічба, падаецца, неспадзявана высока вырасла. Пэўна чакалася, што будзе менш, ну, але ў нейкай ступені, ну, як выйшла, так выйшла. Больш за ўсё здзіўляюцца беларусы, калі бачаць вось адказ на пытанне, у якім саюзе беларусы б хацелі быць, і што цікава 22% адначасова і з Расіяй, і з еўразвязам. Гэта як? Чаму ўвогуле вы паставілі такое пытанне? Гэта ж несумяшчальныя рэчы, па сутнасці. Да, мы замеряем тут розныя пра нейтральныя варыянты, да, наколькі людзі імкнуцца, спрабуюць жыць нейтральна. Таму што гэта ідэя, яна заўжды вечна жыве, вось бачыце, зараз Сергей Ціхановскі вярнуўся да ідэі фінляндызацыі, да, то бок, у прынцыпе, годы ідуць, а ўсе колы вяртаюцца туды, дзе яны пачыналіся, так сказаць, з канцэпцыі Владзіміра Макея. Таму, я думаю, што досыць лагічна, што значная частка людзей абірае вось гэты варыянт, і мы спрабуем такім чынам зразумець, наколькі гэта, ў прынцыпе, папулярна. Да? Зразумела, што гэта нереалістычны як фармат тут і цяпер, да? Але гэта тое, што... Ну, тут мы замеряем погляды людзей, а не ўсё ж такі будзем реалістычным, да? Меркаванне людзей тут не так уж важна, наколькі Беларусь будзе ў тым ці іншым саюзе, але мы зараз спрабуем зразумець, што людзі думаюць, да? І таму мы выкарыстоўваем такую фармулёўку. Рыгор, апошняе пытанне, хоць і не апошняе, у меня яшчэ одно ёсць. То давай ты тады... Я гатовы, давайте. Рыгор гатовы. Але часу, так. Ну, давай. Мы казалі пра тое, што выказванне Лукашэнкі, альбо ягоны блеф, альбо ягоныя расповеды пра тое, што ядравая зброя можа быць у Беларусі, уплываюць на нейкае грамадскае меркаванне. Раней вы казалі у тым ліку пра тое, знакамітая фраза пра тое, што лепш не злаваць дзеда. І вось сёння мы назіраем пра тое, як еўрапейскі звяз зноўку анансуе нейкія новыя санкцыі, вось гэтая пастаянная напруга ў адносінамі з Захадам. Ці вы па-ранейшаму лічыце, што вось гэтае пажаданне, так, не злаваць дзеда, яно дзейснае як для беларусаў, гэтак і для еўрапейскіх палітыкаў, гэтак і для дэмакратычных сілаў Беларусі? Ну, я думаю, пэўна, варта пачаць з таго, што гэта ніколі не казаў, але ўжо калі мне припісалі, то я буду... Казаў Артём Шрайман, так, а вы так... Буду адстойваць гэтую пазіцыю. Ці гэта правільная пазіцыя для заходніх дзяржаў? Я думаю, што зараз ідзе досыць вялікая дыскусія адносна гэтага, якая падзелена паміж Злучанымі Штатамі і Еўрапейскім Саюзам. То бок відавочна, што Злучаныя Штаты ўжо ідуць на дыялог з рэжымам і чакаецца вось у гэтым месяцы чарговы раунд перамоваў. У той час, як краіны Еўрапейскага Саюза ўсё ж такі менш схільныя да думкі адносна таго, ці варта уступаць у дыялог з Александром Лукашэнкам. Я думаю, што ўсё пабачым у гэты месяц, да, то бок калі амерыканскі візіт скончыцца выразнымі дасягненнямі, то я думаю, што і краіны Еўрапейскага Саюза будуць больш схільныя лічыць, што трэба размаўляць з Лукашэнкам. Калі скончыцца гэта нічым, то бок амерыканскі візіт, ну, я думаю, што і, в прынцыпе, і амерыканскія пажаданні спрабаваць наладзіць дыялог з дзеючымі ўладамі Беларусі, то яны, в прынцыпе, досыць хутка скончацца. Што гэта азначае для беларусаў? Ну, па сутнасці, нічога добрага, ну, далейшая ізаляцыя, ну... І рост прарасійскіх настрояў, як вынік. Стане яшчэ менш праеўрапейскіх настрояў. Тут, па сутнасці, калі паглядзець у дынаміцы, я думаю, што наша траекторыя больш-менш зразумелая і выразная. Куды мы летим?
Что за траектория? Где финиш? Ну, мы замуроўваемся ў расійскую сцяну насуперак нашим жаданням. Так, ёсць. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Рыгор Астапеня, дырэктар беларускай ініцыятывы Chatham House быў з намі на відэасувязі. Гаспадарства і рубрыка, якую вы так усе чакалі цягам гэтай гадзіны. Прынамсі мы з Віталём. Навіны рэгіёнаў, якую мы робім разам з Багамедыя. Так, ну сёння пачынаем ад Ліды, каля цэнтральнага аб'екту ў горадзе, сярэднявечнага замку. Адключылі вядомую усім гараджанам водаразборную калонку. Мясцовыя жыхары просяць аднавіць доступ да яе, але ўлады заяўляюць, калі вада і вернецца, дык хутчэй за ўсё будзе платнаю. Чыноўнікі спасылаюцца на няўлічаныя расходы і вывучаюць досвед іншых краінаў. Цікава якіх. Калонка каля муроў замку была ўпарадкавана яшчэ ў 2010 годзе перад дажынкамі. Ёй надалі старадаўні выгляд, аздобіўшы каванымі дэталямі і навесам. Раней калонкаю карысталіся жыхары дамоў, якія стаяць побач. Аднак цяпер у іх ёсць цэнтральнае водазабеспячэнне і, паводле уладаў, аб'ектыўнай патрэбы ў калонцы не засталося. Разам з тым, лічукі на прыёме ў старшыні райвыканкаму настойвалі. Доступ да вады неабходна вярнуць. Чыноўнікі прапаноўваюць зрабіць вадазабор платным за сімвалічную суму, як гэта працуе ў некаторых краінах. Далей, у Гомлі вынесены прысуд сямейнай пары, абвінавачанай нібыта ў спрыянні экстрэмісцкай дзейнасці. Здавалася б, гісторыя штодзённая ў Беларусі. Станіслава Мачалова і Святлану Якубовіч асудзілі на агульны тэрмін – 9 гадоў калоніі. Для мужчыны гэта ўжо другі палітычны прысуд. Ён толькі летась выйшаў на волю пасля 3 гадоў зняволення. Паводле пастановы Гомельскага абласнога суда Станіслава Мачалова атрымаў 4 гады калоніі строгага рэжыму. Ягоная жонка Святлана 5 гадоў калоніі агульнага рэжыму. Мачалов мясцовы актывіст і праграміст. У 2021 годзе ён ужо быў асуджаны паводле палітычных артыкулаў, а летась у снежні выйшаў на волю, цалкам адбыўшы пакаранне. Аднак праз год мужчыну зноў затрымалі ўжо ў межах новай крымінальнай справы. Ну і ідзем далей, таксама ў межах гэтай нашай любімай рубрыкі «Навіны рэгіёна» ёсць любімая тэма. У некалькіх вёсак падворшыя людзі зноў б'юць трывогу пра стан дарог. Тыя ж самыя праблемы. Глыбокія ямы, выбоіны і разбітае пакрыццё не знікаюць ужо дзесяцігоддзямі. Мясцовыя жыхары кажуць, што штодзённыя паездкі ператварыліся ў сапраўднае выпрабаванне. Апошнія спробы падсыпаць яе пяском і гравіем выніку не далі, ну і выглядае гэта маляўніча. Жыхары вёсак каля выезду на гарэцкую трасу апавядаюць, дарога не бачыла капітальнага рамонту больш за 30 гадоў. Падлічылі. Кіроўцы змушаныя аб'язджаць ямы па абочынах, што стварае небяспеку для ўсіх удзельнікаў руху. Падобная сітуацыя ў вёсцы Пагост. Пасля дажджоў людзі ходзяць па гразі, а транспарт прыехаць не можа. У каментарах мясцовыя кажуць, што так было столькі, колькі сябе памятаюць, і спадзяюцца, што ў 21 стагоддзі асфальтавая дарога не павінна быць раскошаю, аднак ёсць. Гаспадарства, давайте подведем вынікі нашага апытання. Дзякуй, што вы прагаласавалі. 138 чалавек, прынамсі, на момант вось гэтай хвіліны магу агучыць вынікі. Ці патрэбныя новыя санкцыі супраць рэжыму Александра Лукашэнкі? Так, ціск да апошняга лічаць 60% тых, хто прагаласаваў. 28% лічаць, што санкцыі нічога не змяняюць, альбо санкцыі ввогуле шкодзяць беларусам. Ну і тыя, хто ввогуле не ведае, як адказаць, 12% тых, хто ўзяў удзел у нашым галасаванні. Дзякуй вялікі за тое, што вы гэта зрабілі. Тыя, хто не ведае, як адказаць перадусім, але і іншыя бакі гэтай дыскусіі, запрашаем адразу пасля нашага эфіру на праграму «Двубой», дзе якраз і будзе абмяркоўвацца гэтая тэма, пра якую таксама наш папярэдні спікер казаў, Рыгор Астапеня. Якая стратэгія для Беларусі, для беларусаў, для нас цяпер найлепшая? Амерыканская, не згаваць дзеда і весці з ім дыялог, ці еўрапейская? Ціснуць дзеда так званага да канца? Антон Пянькоўскі і Юрась Губарэвіч сустрэнуцца ў двубоі ў студыі разам са Змітром Міцкевічам. Сардэчна запрашаем. Далучайцеся да нашага эфіру ўжо праз некалькі хвілінаў. Праграма «Двубой» на Белсаце. Ну а ў студыю Белсат ставім рысу, ставім кропку. Канешне ж, дзякуем за вашу увагу, каментары і упадабанні. Для вас працавалі Віталь Бабін, Алесь Залеўскі. Да хуткай сустрэчы на Белсаце. Пакуль.